Чуть менее. Раз, раз. Окей. Тады пачынаем з фармальнага вітання тут на канале. Вітаю сябры, з вами Квадрат, і сёння ў нас першы мой стрым, ваш, напэўна, не першы. Пагуляем мы ў Resident Evil, які менавіта другая частка, якая выйшла учора ці заўчора. Калі заўважыце нейкія памылкі, смела пішыце. Трэба пытаць чат. Мы пачынаем. І хіба мы пачнем з гісторыі Леона. Шмат было жартаў пасля дэма, што гэта першы дзень у працы, таму і калі каму на чаце спадабаецца якая цяжкасць, бо на хардкора можа не дам рады, але мусіць быць весела праз пэўную лічбу смерці. А ў КС, ну можа калі будуць жадаючыя людзі, заўсёды можна. Як заўсёды? Менавіта не сёння, але ну і калі ні ў каго няма прапаноў, я хіба пачну на стандартнай цяжкасці. Look, man, I'm serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You gotta see her eyes. Зараз адкажу на пытанне, але папросту трэба паглядзець кат-сцэнку. It looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse. Like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy. Calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. I saw that, somebody. Oh, come on. It's just getting good. I need some sleep. Oh, shit. Наконт FPS не ведаю, бо у мяне паказвае, што 60 на секунду і ніводнага страчанага кадра, таму. Я ведаю, можа твіч штосьці не дае рады. А наконт суполкі ў ВКонтакце, не, яе няма, ёсць канал на Ютубе, канал на Діскордзе. Але напэўна суполку ў ВКонтакце зраблю пазней сёння, можа у наступным тыдні. What do I do? What am I gonna do? А калі патрэбна сцішыць гульню ці зрабіць ёю наадварот грамчэй, вы таксама пішыце, бо з іншага боку я яшчэ не чуў, як выглядае стрым. No one's around.
Да, ничего. Гонку не будет тому. Азим. Hello? Anybody there? Something's not right. Уже чуть, что. You all right? Don't move. I'll be back. Окей, окей. Что показываю? Stop moving. Officer, you need help? Stay back, sir. I got this. Напевно, себе дав раду. Freeze! I'll shoot! Бам. Так, это Resident Evil, тому стрелять треба несколько разов. Пробачьте, офицер, але это уже не живы. Окей. Кого нового? А? No way. This can't be. Жи. Hey, what are you doing? Закрыл нас тут. Окей. Перший пазл. Привітання, Дірт. Напевно, не сподівався тебе тут побачить. Як він з мені прийшов. Жили вони. Не-не-не-не. Не-не-не-не. Це кулер. Це ми будемо гуляти значно пізніше. Учись за все не сьогодні. You alright? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. Come on! Get in! Hold on. What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield. Live around here? No. I'm looking for my brother. He's a cop too. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore.
нічого доброго чекати не треба. А ну хіба у всіх лагає? Ти ведаєш, бо він так само писав. Ага. Ну може зараз дійдемо до некого заховання, роблю якість біжей. І навіть 30 кадрів на секунду поставлю, бо... Я ведаю. З моєго боку все виглядає добре, і навіть програма для стримінгу не пише, що щось... Ренне, ну... Ось. Комусь це добре. Ну може я ще почекаю трошки, погляді, як я буду ходити, бо кажуть, що коли рухаюсь. Призіть. Attention all citizens. Конечно, Due не to треба the citywide потестувати. outbreak, Нам катсценку дають. you were advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. God, this is so unreal. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no No, survivors? you're survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here. More like running. Yeah, good Там call. хотів сказати. Легче, а не идти. Leon, you gotta back up. What the? Holy shit. There, get out. Этот дед мне напоминает инспектора, детектива с Детройт Беком Клином. Hold on! Лейтенант Андерсон, во. А я десь Літвін, які ви захочете побачити, такі можна буде побачити. Бо я не гуляю у ніяку специфічну гульню. Это просто зараз тестовий стрим доволі нової гульні. Дякую, що гульня дозволяє мені розмовляти. Але коли маєш пропанови, пиши. Щось з гэтым робимо. Claire, you okay? Yeah, I'm alright. How about you? Can't stay here, it's not А пытанку можна зрабіць не толькі ў суполцы ў ВК, але я разумею, што гэта I'll be there. хіба будзе найпапулярны This is out of спосаб. control. Я нават не ведаю, куди біжаць, але ад гэтага гусь. Shit. It's everybody. Oh. They've all turned. Я калі рухаюсь, добра ўсё выглядае ці ўсё адно There it is. The station. дрэнна. Окей. Зараз як будзе захаванне, я думаю, это мусіць быць на гэтай паліцэйскай станцыі. Hello?
Is anybody here? Ось. А, ні. Огнень. Ага. А, ну так, яшчэ ніякай забароны на спасылкі няма. Спадзяюся, што вы добрыя людзі і не будзеце кідаць аніякай брыдоты. Панню мы купілі, няхай будзе яшчэ адна. Чакаю на кліп. Пагляджу, ці можна змяніць ставенне час гульні. Дайце трошки. Ага, ну калі лагае аж нават так, тады... Хіба трэба растартаваць стрым у ніжэйшымі наладамі там. Да, забачэнне праз хвілінку. Зараз вярнуся.